а мне б хорошую девчоночку влюбиться, а мне б до родины дотронуться рукой. Перадача капсулы часу з рук 101-гадовага ветэрана Вялікай айчыннай вайны Алексея Галавацкага маладому пакаленню – цэнтральная падзея акцыі. Сімвалічны дакумент з заветам пакалення пераможцаў будзе захоўвацца ў Гомельскім абласным музеі ваеннай славы. В Гомельский областной музей военной славы закладывается капсула с письмами потомкам от ветеранов Великой Отечественной войны. В ней, естественно, не просто слова на бумаге, в ней пульс сердец наших дорогих ветеранов, в ней вера в то, что мир, который ими дарован, нам заплачен миллионами жизнями. И мы просто обязаны сделать все, чтобы сохранить мирное небо над нашей Родиной. Прымаць завет непасрэдна ад сведкаў і удзельнікаў Вялікай айчынай – выключны гонар і адказнасць для сучаснай моладзі. Прадстаўнікі БРСМ упэўнены. Іх галоўная місія – беражліва пранесці гэтую памяць і перадаць яе наступным пакаленням. Для меня это большая честь принять сегодня эту капсулу времени от человека, который воочию видел все эти события. Это не просто капсула, это доверие, это связь между поколениями. И мы, конечно же, обещаем достойно пронести эту память, рассказывать своим детям, своим внукам о том, какой ценой достигся этот подвиг. Пасля Гомеля патрыятычны марафон накіруецца ў Гродна і Мінск, а завершыцца ў канцы ліпеня на мемарыяльным комплексе «Курган славы» ў сталічным рэгіёне. 9 мая 2045 года, у дзень стагоддзя Вялікай перамогі, наказ ветэранаў будзе урачыста даведзены да беларускага народа.